Знайсці каханне ў сябе пад нагамі. Альфа-тэатр запрашае гледача на сустрэчу з лёсам у рамантычнай камедыі «Я бяру гэтага хлопца». На такія спектаклі прыходзяць, каб адпачыць душой. Вытанчаная інтрыга, якую накіроўвае каханне, маладыя таленавітыя акцёры і асаблівая атмасфера любімага публікай альфа-тэатра абяцаюць гледачу дзіўны вечар, напоўнены лёгкім гумарам з амерыканскімі ноткамі. Хорошая пьеса, молодые талантливые актеры. Это прийти, посмотреть, напитаться положительных эмоций, уйти и еще вспоминать долго. Чаго вартая адна толькі назва пастаноўкі «Я бяру гэтага хлопца». Мабыць, так у краме пацвярджаюць куплю, і так адказала лёсу гераіня спектакля Гідэон Холліс. Калі з першага погляду закахалася ў мужчыну, які літаральна зваліўся да яе ног. І не бяда, што ён проста страціў прытомнасць на марафонскай дыстанцыі. Галоўнае – своечасова заўважыць знак лёсу, паверыць у яго і прымусіць паверыць разам з сабой увесь свет. Дзеянне п'есы разгортваецца ў амерыканскім Бостоне. У кантрастнай стракатнасці дэкарацыі выразна прасочваецца тэма хмарачосаў. Бясконцыя, бязлічныя вокны і паверхі, такія ж бязлічныя лёсы і адносіны, і раптам яркі і рацыянальны штрых. Непрадказальны і шчаслівы фінал п'есы становіцца своеасаблівым адказам шаблонаму і шэраму свету, які не верыць у каханне і шчаслівы выпадак. Адказам вясёлым і дзерзкім, які пакідае ў сэрцах публікі усмешку і падзяку. Дасціпныя дыялогі, бліскучая інтрыга, сакавіты амерыканскі гумар і малады акцёрскі склад. Сапраўдная салода для аматараў лёгкага тэатральнага жанру. Адпачывайце культурна.